Ох, что отбывается? Дорогие сябры, сегодня мы вам все расскажем. Целый тыдзень мы назирали за самыми важными падзеямі, социальными сетками, шукали то, что цікавіць беларусаў, что турбуе и что варто абмеркаваць с самого рання у субботу. Ну и, конечно же, навіны з Аляски, инсайды з Вашингтона абмяркуем з нашим першым гостем Франаком Вечорнакам літаральна праз некалькі секундаў. Але мы падрыхтавалі для вас нашмат болей на сённяшнюю раніцу. Глядзім, што будзе, што нас чакае. Пра фестываль кветак і маленькіх панд паглядзім самыя прыгожыя навіны з усіх куткоў свету. Ці могуць нашкодзіць брэкеты і чаму ідэальная усмешка гэта не толькі пра прыгажосць? Вінтажныя крамы і незвычайныя кірмашы. Выправімся на шпацыр па бельгійскіх вуліцах. Час дбаць пра лістападаўскі гардэроб, як выглядае восеньская капсула, раскажа стылістка Ганна Прышывалка. Непагадзь гэтага лета ці застанецца з намі назаўсёды і да чаго прывядзе глобальнае пацяпленне, запытаем у спецыяліста. Як досвед ператвараецца ў мастацтва, паназіраем за працаю беларускай мастачкі. І ёсць, конечно же, важная тэма, з якой мы сёння пачынаем нашу раніцу, і, в прынцыпе, пачалі ўчорашні вечар. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп пагаварыў па тэлефоне з Александром Лукашэнкам. Пра гэта паведаміў сам Трамп пра свае сацыяльныя сеткі учора ўвечары. Трамп напісаў, што ў яго адбылася, цытую, выдатная гутарка з прэзідэнтам Беларусі Александром Лукашэнкам, што ён выказаў падзяку за вызваленне 16 палізняволеных і што літаральна зараз абмяркоўваецца вызваленне яшчэ 1300 палізняволеных. Акрамя гэтага, прэс-служба Лукашэнкі заявіла, што ён запрасіў Трампа ў Менск, і нібыта гэтае запрашэнне было прынятае. Але амерыканскі бок пра гэта не паведамляе. Што гэта было, чаго чакаць у бліжэйшай будучыні? Літаральна з намі ўжо на сувязі Франак Вечорка, галоўны дараца Светланы Ціхановскай. Вітаем, Франак. Добрая раніца, шановныя гледачы, шановныя вядучыя, рады бачыць вас. Франак, што гэта адбылося? Ці гэта сапраўды быў нечаканы тэлефон Трампа самому Лукашэнку? Ну, тут прэзідэнт Трамп вырашыў падняць стаўкі з патрабаваннем вызваліць усіх палітычных вязняў. Раней Трамп займаўся вызваленнем толькі амерыканскіх грамадзян. І ўпершыню вось беларуская тэма, важная для беларусаў, была паднятая на такім узроўні. Тут многія, безумоўна, былі здзіўленыя, аж званок самога прэзідэнта Лукашэнку, самаабвешчанаму, да яшчэ столькі кампліментаў. Але мы ведаем Трампа, мы ведаем, што гэта ягоны стыль, ён умее і ў пернікі, ў пугу, і, ў прынцыпе, ён не цураецца званіць розным лідарам, у тым ліку людаедскім лідарам, і таксама выкарыстоўвае кампліменты, таму што лічыць, што это частка такого дыпламатычнага этыкету, калі ты хочаш задобрыць свайго субяседніка, там іншы бок. Вядома, гэты званок это такі аванс, вялізны аванс Лукашэнку. Лукашенко радуецца, святкуе, уся прапаганда разліваецца, што нарэшце мяне прызналі. Але я думаю, мэта была вельмі практычная і вельмі гуманітарная. І мэта гэта званка супадае з нашай мэтай, вызваленне палітычных вязняў. Тут Трампу трэба перамогі. Ён, мы бачым, хацеў бы атрымаць і Нобелеўскую прэмію міру і застацца ў гісторыі як чалавек, які вырашае крызісы. Ну а для нас гэта магчымасць, вакно магчымасцяў новае, каб вызваліць людзей з турмаў. Таму паглядзім, куды гэта пойдзе. Я так не веру Лукашэнку. Зараз мяч на баку Менску адназначна. Франак, а вось як ты лічыш, ну, вось гэта перамова пра вызваленне вязняў. Ну, гэта зразумела, гэта трэба рабіць, але ж рэпрэсіі яны не спыняюцца. То бок, якія нашы ўмовы, якія ўмовы дэмсілаў у гэтай сітуацыі могуць быць? Ну, наколькі мне вядома, гаворка ішла і пра спыненне рэпрэсіяў, і пра вызваленне палітвязняў. Ну, учора такая была храналогія. Спачатку быў гэты кароткі званок Лукашэнку, потым былі ў нас званкі з дзярждэпартаментам, Белым домам, тых, хто адказвае за гэтыя перамовы, а потым быў званок зноў з Лукашэнкам тых самых людзей, з кім мы размаўлялі, дзе яны ўжо абмяркоўвалі дэталі. І пытанне спынення рэпрэсіяў, яно якраз зараз абмяркоўваецца. І мы настойваем на тым, што павінны быць вызвалены ўсе,
Кожны, хто хоча застацца, павінен мець магчымасць застацца. Не павінна быць так, што ўсіх 1300 падвязуць на мяжу і выкінуць там. То бок павінна быць рэабілітацыя гэтых людзей і аднаўленне ў правах. І што рэпрэсіі павінны быць спынены. Праваабаронцамі падрыхтаваныя канкрэтныя крытэрыі, як замерыць спыненне рэпрэсіяў, як зрабіць, як дэкрыміналізаваць палітычную дзейнасць. Ясна, што Менск упіраецца, Менску гэта не падабаецца. Менск хацеў бы проста ўсіх дэпартаваць з Беларусі. Мог бы і дэпартаваў бы 3 мільёна чалавек. У Лукашэнкі такі падыход, пакінуць толькі лаяльных і верных. Але амерыканцы тут цвёрда трымаюць сваю лінію і ў цэлым кансультуюцца. Тут, калі яшчэ пару тыдзяў назад гаворка ішла там пра пару соцень чалавек, на чым настойвае Менск, зараз Трамп падняў стаўкі, вызваліць усіх. І я думаю, для нас гэта магчымасць, якой трэба скарыстацца і патрабаваць максімум, выціскаць з гэтай сітуацыі максімум. Франак, а што яшчэ ляжала на стале? Бо мы разумеем, што амерыканцы настойваюць на вызваленні ўсіх палітвязняў. Трамп сам напісаў проста вязняў, ён не выкарыстаў, дарэчы, слова палітвязняў, таму мне таксама гэта парадзіла пэўнае пытанне, ці сапраўды гаворка ідзе толькі пра палітвязняў. Але што патрабуе ўзамен Лукашенка? Бо мы разумеем, што так проста ён не аддасць свой самы каштоўны, скажам шчыра, тавар. У Лукашэнкі тут, калі паспекуляваць, у яго дзве мэты. Гэта каб яго прызналі і прабачылі за ўсе злачынствы, які ён зрабіў, а другое гэта грошы. Это вось дзве асноўныя ягоныя матывацыі. У плане прызнання ён атрымаў учора самую вялікую карту джокера, якую мог атрымаць ужо. І ўжо пасля гэтага званка ён павінен дзейнічаць. Я дапускаю, што ў Лукашэнкі такое мысленне, што калі ён зараз сапраўды пойдзе дамовіцца з Трампам, то, можа быць, Трамп і наведае Менск. Яны вельмі хацелі бы гэта, таму што это давяло да прызнання. Але ёсць іншая праблема, гэта грошы, гэта санкцыі. Безумоўна, яны гэтага таксама дабіваюцца. Тут пакуль няма ніякіх рашэнняў. Тут амерыканцы, я разумею, што лукашэнкаўскі бок патрабуе, каб знялі санкцыі, але амерыканцы не спяшаюцца гэта рабіць, з розных прычынаў. Таму што першыя санкцыі трэба сінхранізаваць з еўрапейскімі, па-другое, ідзе вайна, што зняцце санкцыяў яно адкрые новую лазейку для Пуціна, таму пакуль санкцыі адкладваюцца. Там наконт вяртання амбасадара, адмены палітыкі ці змены палітыкі США па Беларусі таксама не ідзе гаворкі. І я б, напрыклад, не разглядаў вось гэты званок як змену палітыкі, таму што Трамп, ён па-за традыцыйнымі канонамі палітыкі. Ён дзейнічае імпульсіўна, хутка, дынамічна, самастойна. Але тое, што ён пазваніў Лукашэнку, я не стаў бы гэта ўспрымаць як абсалютны разварот США ў бок Менску. Калі б яны хацелі разварот, яны бы абмяркоўвалі не палітвязняў, а яны бы абмяркоўвалі гандаль, пастаўкі нафты, карысныя гэтыя выкапні, а яны абмяркоўвалі палітвязняў. Таму бачна, што амерыканцы трымаюць вось гэты каштоўнасны ўсё-такі складнік, лінію спынення тэрору ў Беларусі як асноўную. Як ведыйшчык я звярну ўвагу, колькі гэтым разам вакол гэтай сустрэчы шмат такога контенту для сацыяльных сетак. Пралёт бомбардзіроўшчыка стратэгічнага над Пуціным, фатаграфія Пуціна з растропанымі валасамі, Пуцін, который складае ручкі такім рупарам. Можа, і гэтая перамова з Лукашэнкам гэта такая гульня на паказ, як ты лічыш? І ўсё-такі твой прагноз, ці меркаванне такое, не твой прагноз, па-моему, Латушка гэта сказаў, што, можа быць, за гэтымі перамовамі стаіць жаданне правесці перамовы ў Мінску наступныя, таму што відавочна, што будзе другі раунд. Я думаю, што гэта расейскі сцэнар. Яны б хацелі, каб першае дапамагчы Лукашэнку легітымізавацца, па-другое, правесці на сваёй тэрыторыі, і для Пуціна Менск гэта свая тэрыторыя. І яны гэты сцэнар, безумоўна, адпрацоўваюць і прапаноўваюць. Магчыма, яны будуць выбіваць гэта для трохбаковага саміту, які хутчэй усё будзе з удзелам Зеленскага, Пуціна і Трампа. Але гэта сцэнар Менску і Масквы. Тут паглядзім, наколькі гэта магчыма, але я думаю, што зноў жа вызваленне ўсіх палітвязняў, спыненне рэпрэсіяў, калі раптам такі сцэнар будзе адпрацоўвацца, яно павінна стаць перадумовай для любога такога ангажавання ў Менску. А наконт гэтага саміту ў Алясцы, я думаю, што Пуцін тут, безумоўна, застаўся пераможцам, выглядае пераможцам.
ён атрымаў і прызнанне, і фотаздымкі, і паездку ў ЗША, і нават там частковае прыпыненне санкцыяў амерыканскіх па Расіі для гэтага візіту. І паглядзім, як будзе далей Трамп рэагаваць. Ці ён працягне вось гэтую гульню задобрывання Пуціна, каб паставіць яго на правільныя рэйкі, ці ён все-таки перайдзе да больш жорсткай пазіцыі. У любым разе, ніякіх дамоваў без Украіны заключацца не можа і не павінна. Мы разумеем, што зараз пакуль все гэтыя перамовы ідуць без Украіны і, на жаль, таксама без Еўропы. І па Беларусі размаўляюць таксама непасрэдна з Лукашэнкам. Апошняе кароткае пытанне. Як хутка можна спадзявацца, што вось гэтыя абяцанні, гэтыя размовы могуць пачаць быць рэалізаваныя? Не ведаю, тыдзень, месяц, год, некалькі гадоў, заўтра. Калі чакаць вызвалення палітвязняў і рэальных дзеянняў з боку Лукашэнкі, агулам ці можна яму верыць? Трамп падняў стаўкі вызваліць усіх, спыніць рэпрэсіі. І зараз Менск павінен варушыцца. І калі Менск збіраецца абдурыць Трампа, мы гэта пабачым, што нічого не адбываецца там у бліжэйшыя некалькі тыдняў. Але калі Менск разумее, што наступствы могуць быць таксама ў выпадку невыканання гэтай умовы, то я думаю, што бліжэйшыя некалькі тыдняў пачнуцца зрухі. І тут самае важнае, зноў жа, каб людзі усе атрымалі свабоду. І свабоду застацца, і свабоду выехаць, хто хоча. Мы на гэтым настойваем, мы з амерыканцамі пра гэта камунікуем, і мы ўдзячныя амерыканцам, што яны паставілі гэтае пытанне на парадак дня. Дзякуй, Франак. Мы ведаем таксама, што ідзе двухбаковая камунікацыя не толькі амерыканцаў з Лукашэнкам, але таксама з дэмакратычнымі сіламі, то бок альтэрнатыўныя меркаванні, вось яны збіраюцца і будзем спадзявацца, што будуць выкананы. Франак, дзякуй за то, што далучыўся ў гэтую раніцу і расказаў нам, што адбываецца па гэтай тэме. Я толькі скажу, што сёння яшчэ на Белсаце будзе спецэфір студыі Белсат, дзе нашыя журналісты пазбіраюць каментары і таксама паспрабуюць разабрацца, чаго чакаць пасля вось гэтага тэлефоннага разговора, телефонной размовы Трампа з Лукашенком. І агулам пасля Аляскі, дзе мы знаходзімся зараз, гэта ў нас ужо ў студыі Белсат сёння а 20, як звычайна, для нашых гледачоў. А наше пытанне вам, шановныя гледачы, як вы думаеце, ці Лукашенко вызваліць усіх палітвязняў, ці верыце вы Лукашенку, Трампу, Путіну? Пішыце ў нашых каментарах пад трансляцыяй на YouTube Live. Вось зараз мы паговорили на тэмы, якія хвалююць. Я скажу шчыра, спаць сёння не магла, але рухаемся далей, бо свет жыве не толькі Аляскай. Паглядзім, што пазітыўнага таксама адбываецца на нашай планеце. З гэтага варта пачынаць раніцу. У колумбійскім горадзе Медэлін прайшоў фестываль кветак. Одна з самых яркіх і галоўных падзей фестывалю – парад Селітерас. Больш за 500 фермераў Санта-Элены пранеслі на спінах велізарныя кветкавыя карціны, ці, як тут іх называюць, селеты. Затым прайшоў конкурс, журы выбрала найлепшых у 7 катэгорыях. Ад традыцыйных букетаў класічных круглых кампазіцыяў з 15 відамі мясцовых кветак да монументальных селетаў, самых вялікіх і цяжкіх, да 2 метраў у дыяметры, з багатым спалучэннем колеру і складаным дызайнам. Гэта і ёсць жыццё. Калі набліжаецца свята, у душы з'яўляецца асаблівае шчасце. Чакаеш яго, а дні цягнуцца бясконца, і вось ён нарэшце наступіў. Я бязмерна шчаслівая і вельмі радая быць тут. Заўсёды перажываеш, ці паспееш скончыць кампазіцыю, ці знойдзеш патрэбныя кветкі, ці хопіць сілаў і здароўя. Думаеш, а раптам захварэю або здарыцца нешта неспадзяванае. Але як толькі апынаешся тут, стомленасць адыходзіць, і застаецца адно – радаснае хваляванне ад удзелу ў парадзе. Фестывалю амаль 70 гадоў. Сёння ён афіцыйна лічыцца часткаю нематэрыяльнай культурнай спадчыны Колумбіі. У Гонконгу адзначылі першы дзень нараджэння пандаў-блізнятаў Цядзя і Дэдэ, першых дзіцянятаў панды, народжаных у горадзе. Свята прайшло ў Окшэн-парку, найбуйнейшым зоапарку і тэматычным парку Гонконгу. Іхняя маці, панда Ян-Ян, сталася сусветнай сенсацыяй. У жніўні мінулага года яна нарадзіла двайнятаў, зрабіўшыся самай дарослай пандай у свеце, якая ўпершыню зрабілася маці. У малых ёсць уласны клапатлівы апякун. 37-гадовы Мэт Лён, якога наведнікі парку называюць татам пандаў. Ён корміць іх, сочыць за здароўем і кожны дзень выпускае даследаваць вальер.
Вельмі кранальна бачыць, як яны растуць. У год Цядзя і ДД пачалі адкрываць для сябе новае, напрыклад, бамбукавае лісце. Мы кладзём іх маме Ян-Ян у вальер, і малыя побач пераймаюць яе звычкі, хапаюць бамбук і спрабуюць жаваць лісце. І трошкі экстрэму з Босніі і Герцагавіны. Там прайшлі міжнародныя спаборніцтвы скокаў з вадаспаду. Гэтым разам экстрэмалы з 16 розных краінаў кінулі выклік 20-метроваму вадаспаду плыва ў цэнтры гораду Яйцы. Спартоўцы скакалі ў стылі ластаўка з распасцёртымі рукамі і галавой наперад. Скокові са Пливського водопада у Яйцы. Скокі з вадаспаду плыва ў Яйцы – унікальнае відовішча. Шмат якія скакуны з усяго свету мараць прыехаць сюды, бо гэта сапраўды выключнае месца. Вадаспад месціцца ў цэнтры гораду і мае вышыню каля 20 метраў. Уся атмасфера стварае незабыўныя ўражанні і для ўдзельнікаў, і для ўсіх, хто прыехаў у Яйцы на час імпрэзы. Для мяне вялікі гонар сёння быць часткаю гэтых спаборніцтваў. За маёй спінаю вадаспад у Яйцы, і гэта дакладна самы унікальны вадаспад, з якога калі-небудзь скакаў. Я прафесійна займаюся гэтым 3 гады, а трэнуюся ўжо 15. Аб'ехаў увесь свет, Японію, Аўстралію, Амерыку. І гэта самае ўражальнае месца, дзе я калі-небудзь быў. Як жа прыемна, калі ад навінаў сапраўды можна усміхнуцца, але мы тут пажартавалі па-за эфірам, што пасля такіх скачкоў можна, напэўна, трапіць да доктара. Запросто. Можа, нават да артадонта. Ну і каб не хаваць усмешкі, на самай справе трэба рэгулярна наведвацца да стаматолагаў і часам да артадонтаў. Ёсць такая спецыяльнасць асаблівая. І вось такое пытанне у нас сёння раніцай. Калі трэба ўжо ісці да артадонта, талончык замаўляць, званіць, пра гэта паразмаўляем з нашай госцей Алінай Макаёнкай, артадонткай. Вітаем вас, Аліна, у нашай студыі. Дзякуй, што завіталі і прачнуліся так рана. Аліна, вось я хочу сказаць, што зараз паглядзіш, знаёмыя, незнаёмыя на вуліцах, все ходзяць у гэтых брэкетах. Раней такога, скажу шчыра, я не бачыла. Это што такое? Мода зараз хадзіць у брэкетах? Ці сапраўды у нас ва ўсіх нейкія праблемы з прыкусамі раптоўна сталі, ці проста раней не звярталі на гэта ўвагу? Но я бы сказала, что проблемы с ортодонтическими, проблемы с прикусом у нас стали появляться более часто. И как бы, да, это мода, веяние, и мне кажется, это стало более доступно для наших пациентов, для наших людей, чтобы выровнять зубки и иметь голливудскую улыбку. Но мы разумеем, што это не проста пра выраўняць і не проста пра прыгожа. Гэта таксама пра здароўе. Вось як роўныя зубы ўплываюць на нашае здароўе, чаму гэта варта мець не толькі, каб было эстэтычна? Ну, во-первых, нам необходимо с вами жевать, иметь правильную нагрузку на мышцы, иметь симметричное лицо. Поэтому ортодонтия, она и направлена на то, чтобы у нас с вами была здоровая улыбка, здоровые зубы, здоровая нагрузка и правильная работа. Ничего себе! Вот так вот. А здаецца, дробязі такія. Як зразумець, што вось, ёсць пэўныя праблемы, ёсць нейкія сімптомы, і трэба не да лора там ісці, а да ортодонта? Ну, я так скажу. Иногда мы работаем в комплексе. В основном это проблема комплексная. И, например, вы попали к лор-врачу с жалобами шум в ушах, хруст в ушах. Лор обязан вас также направить к ортодонту, потому что это могут быть проблемы с височно-нижнечелюстным суставом. Ого! Вы пришли к терапевту, у вас болит голова. Терапевт также может направить вас к ортодонту, чтобы проверить, нет ли проблем с прикусом и височно-нижнечелюстным суставом. Нет ли проблем с мышцами, правильно ли работают мышцы, не перекошено ли лицо, не смещена ли челюсть в ту или иную сторону. То бок я так зразумеў, што сам не вызначыш, специалист накіруе да ортодонта. Трудно. Иногда бывает такое. Сначала попадают к нам, мы уже определяем, нет ли проблем у нас с прикусом, и рекомендуем обратиться уже к другим специалистам. А иногда пациент попадает к лор-врачу или к терапевту, и уже этот специалист направляет к нам. Работаем комплексно. Гэта важна ведаць, таму, дарагія нашы гледачы і глядачкі, звяртайце ўвагу на гэта. Ведаю, што ёсць яшчэ адна праблема, якую можа дапамагчы вырашыць ортодонт. Вось мы калі спім, мы вельмі часта моцна заціскаем сківіцу, зубы, праз гэта у нас сціраецца там пэўная паверхня зубоў жывательная, так разумею, плюс пазміруюцца вось гэтай цягліцы, і для гэтага таксама ёсць у ортодонта пэўнае развязанне.
Так, это также и ортодонт развязывает. Мы используем, это называется бруксизм, резкое сжатие мышц, особенно это проявляется во сне. И это является ответной реакцией организма в основном на стресс. Мы, как ортодонты, можем, да, помочь исправить прикус, использовать определенные капы расслабляющие, но в основном это работа уже с психологом, с расслаблением, с мышцами, с реабилитацией. Вот так вот я бы сказала. А в вашей практике бывали такие истории, когда вось вельми адукаваныя, начитанные люди поглядели там какие-нибудь TikTok, YouTube, такие приходят до вас, кажуть: Алина, доктор Алина, я бачу, мне потрібно вось брекеты, там, чи там капу, где там. Что вы скажете тем, кто занимается самолечением? Были у меня такие ситуации, когда приходит пациент уже с имеющейся капой, где-то на какой-то платформе китайской была она куплена, потому что пациенту очень удобно держать нижнюю челюсть более кпереди, якобы профиль лица улучшился, мне так красиво. Но, сделав определенный рентгеновский снимок, мы понимаем, что эта позиция челюсти вообще неправильная, он так не должен находиться. И что мы имеем? Мы имеем проблемы с височно-нижнечелюстным суставом, с мышцами, и опять же появление болей, опять же сжатие мышц и искривление. Самолечение очень плохо. Очень плохо. Не займаемся самолечением, идем до спецыялістаў. І я думаю, што перадусім вельмі важна да спецыялістаў прыходзіць з дзецьмі. Пакуль яшчэ ў нас вось гэта все усталёўваецца, закасцевае там і гэтак далей, не ведаю, як гэта правільна называецца. Ад якога ўзросту варта пракансультаваць ребёнка ў ортодонта і якія галоўныя праблемы ў дзяцей, вось якія вы можаце выправіць на самых ранніх этапах? Идеально с ребенком приходить в возрасте, наверное, на первичный осмотр к ортодонту в возрасте 4-5 лет. Тогда начинается первый рост челюстей и должны появляться щели между зубами. То есть ортодонт уже видит, хватает ли места для прорезывания будущих постоянных зубов. Дальше ортодонт как ортодонт мы смотрим на наличие вредных привычек. А что это может быть? Это дыхание через рот. Это может быть кусание, откусывание ногтей, это может быть грызение ручек или чему-то подобное, неправильный сон, подкладывание руки под щечку. То есть мы должны определить, какая же причина, какие есть причины, которые впоследствии приводят к неправильному прикусу, и эти причины убрать. И это еще не говорит о том, что мы сразу же работаем с какими-то аппаратами, устанавливаем брекеты или пластинки. Нет, мы можем заниматься миофункцией. То есть мы работаем с мышцами, это миогимнастика, это какие-то в игровой форме тренировочки для детей. Ну вот в таком плане. А якія зараз вось самыя новейшие, не ведаю, там методы ці сродкі лячэння вось ортодонтычна? Их очень много. Существуют разные школы, разные способы выравнивания зубов. Это могут быть брекеты, это могут быть аппараты, это могут быть элайнеры, капы. Также еще хирургическая ортодонтия есть. Ну, для каждого пациента выбирается наиболее подходящий, наиболее удобный способ. Ну, мы разумеем, што это таксама не вельмі танна, але варта. Дешевле будет в детстве, я бы так сказала. Чем старше, тем сложнее и тем дороже. Профилактика всегда дешевле. Дарагія сябры, спадзяёмся, што мы натхнілі вас, што варта зазірнуць, што ў нас адбываецца не толькі стаматолагу, але ортодонту, асабліва прадбаць пра сваіх дзяцей. Аліна, дзякуй вам вялікі, што знайшлі час, завіталі да нас на раніцу. Спадзяёмся, што свядомых пацыентаў у вас будзе больш, менш тых, якія займаюцца самалекаваннем. І нагадаем, што пра ортодонтычнае лекаванне распавяла нам лекарка Аліна Маенка. Ну а мы з усмешкай выпраўляемся шпацыраваць па вуліцах бельгійскага гораду. Фландрия и Бельгия знамениты также своими античными магазинами. Исторически сложилось, что здесь очень много очень старых вещей. И сейчас их можно купить в подобного рода магазинах. Hello, how you doing? Fine? Fine, thank you. How's business going? If it's selling well? Het is heel moeilijk. Not so many people come in the shop, you mean? Less than before COVID. And do you sell online on the internet? No, I don't sell online. I make the choice to have a shop so that people can feel the things. Yeah, they can see the things, they can feel things. Yes. Our European way. Do you have some items what you never sell? No, I sell everything. That's I have to think like a businesswoman. Yeah, like businesswoman, yes. What the oldest piece you have? That's from 1800 and yeah. Whoa. So that's the oldest thing. That's
what is it? It's an album. It's an album It's an for album with photos, with the old photos from old. Yes, and it's also It's a 19th. yeah. Oh, and it's 19th century. Yes, 19th century. Yes. Wow. That's the oldest thing I Yes, have. the oldest. Yes. Yes. Thank you very much. How much does it cost? 375. It's not that much. Alec, buy it, please. Buy it, please, for me. Oh my God. I have to speak the language I already forgot. Тут шмат рэчаў. Але зараз мы поедем туды, дзе іх больш. When you're flying, when did you see that we are both Belgium and when you are both Holland, Netherlands, Dutch? When you see the toilet paper drying, then you're in Holland. You see? Okay. Please, guys, have a nice day. See you. Вось гэта так называемы Ромельмарк. Гэта такі рынок, дзе людзі выносяць усё, што ім не спатрэбна, на продажу. Калі толькі хаджу на падобныя рынкі, то толькі за кружэлкамі. Я ўсё набыў. Гэта так уже. Бывае, што я, вау, знайшоў, купіў, прыйшоў домой, а ў мяне уже такая ёсць. Калі табе 60 гадоў, неплохо. Можа, я даже гэта сабе куплю. Тут найлепш усяго купляць кружэлкі ў людзей, якія нічога не разумеюць. Тады можна купіць вельмі дёшава і вельмі добрыя рэчы. Але я думаю, што гэты час ужо скончыўся. Бо інтэрнэт дапамагае. Людзі бачаць, што кружэлкі зараз растуць у цане, паднялі добра цэну. Раней кружэлку можна было купіць за 1-2 еўра. Ну, сёння мы зрабілі добра. Мы за 20 еўра купілі 4 кружэлкі. Скора яны будуць каштаваць мінімум 15. Кожная. Это такі мінімальны уклад у сімейны бюджет. Як жа цікава назіраць за суайчыннікамі ў розных краінах. Здаецца, нават апранаюцца яны трошкі інакш. Да, вось мы абмяркоўвалі тут, што зараз сталіца моды гэта не Парыж, не Лондон, а Капенгаген. Вось так. Але ў нас сталіца моды сёння ў нашай раніцы. І, канешне же, да нас прыйшла наша любёная стылістка Ганна Прышывалка, суаўтарка каналу Fashion Lunch, і раскажа нам пра тое, на што варта звярнуць увагу ўжо восень. Бо я так разумею, што модная індустрыя, і мы все уже пачинаем адсочваць восеньскія тренды. Привет, так. Барбі. Ой. Вітаю, сябры. Так, сапраўды, не ведаю, можа быць, гэта прагучыць трошкі сумна, але па стылістычным меркам ужо прыйшоў час гатавацца да восені. І каб, можа б, не было так сумна, гэтыя клопаты, можа быць, сапраўды трошкі могуць падняць агульны настрой. І сёння я прынесла паказаць, можа быць, трошкі расказаць про то, як можа выглядаць капсула на восень 2025 года. Дарэчы, мне б цікава было даведацца, напрыклад, у Анатолія, ці ведаеш ты, што я маю на ўвазе, калі кажу капсула на восень, вось гэта... Я ведаю, што такое капсула. Ну, напрыклад, у медыцыне это нешта такое замкнутае. Но я не ведаю, што такое ў моде капсула, поэтому лепш паслухаю цябе. Можна было парадавацца тут. Мае сэнс распавесці, бо мне то здаецца, што ўжо все ведаюць, але я раскажу. Капсула ў стылістыкі гэта камплект рэчай, адзення, які збіраецца мэтазгодна з нейкай пэўнай мэтай, напрыклад, капсула на восень, капсула на адпачынак, там працоўная капсула, капсула... Калі сказаць звычайнымі словамі, гэта рэчы, якія пасуюць адзін да аднаго, іх можна паміж сабой, і гэта такі невялічкі камплект, які дае магчымасці разнастайных камбінацый. Сапраўды, фокус у тым... Капсула гучыць не так зразумела і капсула. Але ці гэта модна. Каб усім было зразумела, да. Фокус капсулы ў тым, што рэчы збіраюцца так, каб мець мала адзення, але вялікую колькасць вобразаў, вялікую колькасць лукаў. Гэтым асноўны фокус. Колькі можна мець мінімум? Ну-ка, раскажы нам. Ну, вось, напрыклад, гэтая капсула, якую я зараз вам прапаную паглядзець, трошкі пагаворым, ну, колькі тут 8 адзінак адзення і 3 пары абутку. Абутак мы таксама дадаем да капсулы, таксама можна ў капсулу дадаваць і аксесуары, і, там, не ведаю, галаўныя уборы таксама. Пачнем. Па-першае, канешне, павінна быць нейкая база капсулы, гардэробу, і я прапаную, гэта можа быць касцюм, напрыклад, з
жакета і нагавіц, але гэта па жаданню, гэта можа быць і спаднічка. Што датычыцца нагавіц, я раю ўсё ж такі абіраць больш класічныя мадэлі, бо зараз мы можам, канешне, уходзіць у больш шырокі оверсайз, і навіна такая, што вяртаюцца да нас скіні ў бліжэйшы час. Я не ведаю, для кагосьці гэта будзе добрая навіна, для кагосьці не. Але калі мы ўсё ж такі аддадзім свае пажаданні до класічнага такога, да класічных мадэлей, то яны будуць доўгі час нам працаваць на нас і рабіць нас заўжды актуальнымі. Наконт жакетаў хацела звярнуць увагу, што зараз мы носім так званыя структурыраваныя, правільна будзе казаць, жакеты. Што маецца на ўвазе? Што калі мы берем гэты жакет, вось ён не з'яўляецца як некая анучка такая. Ён мае форму і здаецца, што яго нават можна паставіць, і ён будзе трымаць форму. І асаблівая ўвага ідзе на верхнюю рысу, яна можа быць нават такая гіпертрафіраваная, вялікія плечы. І гэты жакет, канкрэтна ён прамы, але мы упэўнена ідзем да такіх жаночых фемінных форм з прыталеным сілуэтам. Мы да іх нарэшце вяртаемся пасля эпохі оверсайз. Таксама можна паглядзець на прыклад кашулі. Кашуля, як мы казалі ўжо з вами, белая кашуля – гэта база гардэробу, і у асенняй капсуле варта, каб яна была, але таксама мадэлі змяняюцца, і зараз мы трошки адыходзім ад такіх маскулінных, плотных кашуль, якія таксама насілі пэўны час. І гэта таксама больш мяккія матэрыялы, тканіны, формы такія, нават трошки можа быць такім блескам, і больш фемінныя, якія мы не зашыпліваем да самай шыі, больш такія вольныя, больш лагодныя, як мне здаецца. Што яшчэ? Да асенняй капсулы я прапаную ўсё ж такі дадаць акцэнтаў. Мы пра гэта ўжо казалі, і сапраўды вы ўбачыце, што мы ўзялі капсулу такіх цёплых, мяккіх, акуратных колераў. Дарэчы, гэтыя колеры будуць асабліва актуальныя гэты сезон, але калі вы хацелі б дадаць трошки акцэнтных колераў, то в гэтым сезоне гэта можа быць аранжевы, фіолетавы і усе адценкі зялёнага. Таму звярніце на гэтыя колеры ўвагу, і можна пабачыць, што наша леапардавая спадніца таксама будзе добрым акцэнтам, якая будзе спалучацца з усім астатнім. Так, слухай. Што мужчыны могуць леапардавага адзець? Шкарпеткі, кашуля, нейкі акцэнцікі таксама можна. Ці, напрыклад, хустачка нейкая. Калюш леапардавы, ну такога яшчэ не бачу. Вельмі добры варыянт яшчэ на осень і на такі перыяд баб'яга лета. Вельмі раю звярнуць увагу на удлінёныя шорты, якія мы называем бермуды. Таксама такая мадэль, якая амаль не выходзіць з моды, і восенню гэта шыкоўны варыянт і для проста выйсця на шпацыр, на спатканне і нават для працы. Хорошо, пытанне жаноцае. Што рабіць? Нейкія можна райстопкі апрануць, панчошкі пад гэта. Вось як з гэтым быць? Бо ў мяне заўсёды такая дылема. Падаецца, лепей з голымі нагамі, але калі ўжо так становіцца больш прахалодна, то што рабіць? Ну, мы можам тады звярнуць увагу на ты абутак, які я адабрала. Дарэчы, зараз абутак мы можам выкарыстоўваць як акцэнт лука, і я так і зрабіла. Можа быць усё ж такі такія слімбэкі, такая мадэль, калі ў нас адкрытая ззадзі, але маюцца такія перамычкі. Гэта ў нас слімбэкі, мы іх можам таксама сюды дадаваць. Гэта могуць быць, калі яшчэ цёпла, акцэнтныя мюллі. І нейкія, напрыклад, зараз гэта таксама яшчэ вельмі актуальная історыя, калі ў нас абутак у такіх колерах метала, залатога альбо срэбра. І мне падаецца, што на восень акурат не срэбраны, а больш залаты менавіта абутак. Залаты больш, бо ўсё ж такі цёплага колеру, яшчэ хочацца трошки, каб цепло працягнуць. Вельмі яшчэ застаюцца актуальныя і запатрабаваныя вось такія мадэлі, аля я іх называю пола. Калі ў нас гэта можа быць з рукавом, без рукава, але вось гэтая мадэлька, калі ў нас ёсць каўнерык і гузікі вось тут у партрэтнай зоне, вельмі актуальная гісторыя, і яна таксама будзе вельмі добра спалучацца як з нагавіцамі, так і са спаднічкай і гэтак далей. Ну і паглядзім, я прынесла два варыянты цішоткі.
Не базавая цішотка з нейкім прынтом і гэтак далей, і базавая цішотка, напрыклад, чорнага колеру, базавага. Што тут я б хацела звярнуць увагу, што тут таксама мы адыходзім ад мадэлей оверсайз. Гэта ўсё ж такі больш такія па стану мадэлі, больш такія жаночыя, больш акуратныя. Вось, калі ласка. І все-таки засталося одно питання без адказу. Вось як бацька двух дзяўчынак-падлеткаў, я не магу не удакладніць. Дык усё-таки, вось, напрыклад, пад бермуды восенню, ці можна надзяваць калготкі, панчохі, ці лепш з голымі нагамі? Вот Аліна пыталася. Панчохі лепей. Зараз гэта такі сапраўды тренд. Вось, таму... А калена, вышэй? Розныя. Можна не вельмі высокія. Так, гэта сапраўды тренд, і можна і са спартыўным больш такім абуткам, і з розным. І мне здаецца, што яшчэ шкарпэткі такі таксама акцэнт, які зараз можа быць вельмі актуальны. Гэта вельмі здорава і прыгожа глядзіцца, дарэчы. Дарагі сябры, сябровачкі нашы, гледачы, гледачкі, спадзяёмся, мы вас натхнілі, што вас чакае вельмі утульная, прыемная і элеганцкая восень, і пра гэта можна падумаць ужо цяпер. Калі распродажы, я думаю, вельмі часта можна знайсці, я так часта раблю, калі на распродажы шукаеш штосьці ўжо у трендах новага сезону, вось такі невялічкі лайфхак. Ну, а мы ад мастацтва выбіраць адзенне пераходзім да мастацтва, якое пераўтварае ўспаміны ў нешта важнае. Прывітанне, я Надзя Саяпіна, беларуская мастачка. Я працую з досведам людзей, то бок усе мои праекты ствараюцца на падставе гісторыі, інтэрв'ю, нейкіх каментароў, цытат, напрыклад, ці нават архіваў, звязаных з фотаздымкамі, відэапрацамі, аўдыёпрацамі. Найбольш вядомая тым, што працую астатнія 4, нават ужо болей гады з тэмай міграцыі. Мажліва, вы ведаеце праект «Ліст да маці». Гэта быў пачатковы праект пра міграцыю, які мае шмат новых цыклаў. Таксама рабіла праект «Покуць», які паказваўся ў Польшы, у Варшаве і ў Познані. У тым годзе ён быў звязаны з гісторыяй пошуку беларускай ідэнтычнасці. Мой родны кут небагаты, стагродь распяты, пакладзены мне лёсам пад пяты. Кут, які забываюць у спічах згадаць прамоўцы, а тутэйшы не забывае нават у цеснай дамоўцы. Можа, хтосьці ведае пра тое, што я збіраю фотаздымкі валізкаў, з якімі людзі з'ехалі. У гэтым праекце ёсць і відеапраца, і таксама ёсць калекцыя фотаздымкаў валізак, з якімі людзі пераязджалі падчас сваёй міграцыі. Гэта, напрыклад, 72 здымкі на сённяшні час, якія я маю. Hello, home. I want to apologize. З чаго я магніты пачала, гэта вось гэтае відео Hello Home. Зараз я таксама раблю магніты, звязаныя з месцам і памяццю. Гэта таксама пачалося з таго, што я збірала фотаздымкі дамоў, якія пакінулі беларускія, украінскія мігранты і мігранткі. Гэты фотаздымак ад чалавека, які таксама даў гэты фотаздымак са сваім акном. Вось. І атрымалася, што як бы ўжо такая складаецца цэлая гісторыя аднаго чалавека. І зараз ужо адкрыта ствараю магніты на падставе новых фотаздымкаў, якія дасылаюць людзі, якія звяртаюцца да мяне з такой замовай. Шановныя нашыя гледачы і гледачкі, глядзіце, нагадаю вам, што зараз вы раніцу з Белсатам, і мы працягваем нашу працу. Сёння субота. І надышоў і час, як мы абяцалі, паразмаўляць пра надвор'е. Я бачу, што вы надвор'е у нас абмяркоўваюць акурат нашы жыхары нашага чата, нашы чатаўнічайні, калі можна так сказаць. Перадаем вам асаблівае прывітанне. Дзякуй всім, хто сидзіць у чаце, задае пытанні, каментуе. Мы заўсёды вельмі цешымся, радуем.
падпісваемся і заклікаем вас ставіць лайкі, падабайчыкі, калі ласка, нам гэта прыемна, гэта дапаможа таксама распаўсюджваць наш эфір, каб раніцу паглядзела як мага больш людзей. Ну, а дапаможа нам з гэтым разабрацца наш сённяшні госць. Сустракайце, геафізік Зміцер Грышченко. Дзень добры. Ну, конечно, будем разбираться не с чатом, а з надвор'ем і з тим, що зараз адбываецца, ці ідзе пацяпленне, ці наадварот, як пишуть у нас в чаце, непагадзь ідзе. Што адбываецца з нашым надвор'ем? Бо калі мы памяталі, папярэднія лета былі сапраўды вельмі спякотныя, такія гарачыня такая была страшэнная, то гэтае лета мяне моцна здзівіла. Было так шмат залеваў у дажджоў, і толькі зараз вось гэтая нейкая хваля такога трапічная спёкі да нас завітала. І то некаторыя умудраюцца прастыць. О, як Анатоль сёння, але добра, што з намі. Вы вельмі добра падкрэслілі хвалі пагоды. Гэта тое, што вельмі якасна паказвае змены ў нашым надвор'і і клімаце. І калі казаць пра тое самае глобальнае пацяпленне, то трэба думаць, што гэта не ў тэрмінах будзе толькі цяплець і цяплець. Тут я б у такіх тэрмінах папулярнай культуры сказаў, што галоўнае гэта насамрэч ападкі. Бо там, дзе іх мала, будзе яшчэ менш, а там, дзе іх багата, стане яшчэ больш. Бо пацяпленне вызывае большасць выпарэння, а вадкасць, якая паступае ў атмасферу, яна як бы акумулятар цеплыні і акумулятар зменаў пагоды. Таму вось гэта неўстойлівая пагода, якая застойваецца. Яна вельмі будзе такім характарыстычным прызнакам дальнейшых зменаў. І калі казаць пра тэрыторыю усходняй Еўропы, это Беларусь, Польша, то гэта адзін з міравых лідараў па пацяпленні, калі не браць там нейкія арктычныя рэгіёны. І, напрыклад, гэта прызнаюць там не толькі, мовна кажучы, усходнія ці заходнія, это ўсе прызнаюць, як у дакладах ААН, так і, напрыклад, у Росгідрамеце даклада. І можна сказаць, што не адно дзесяцігоддзе Беларусь і нашы рэгіёны у лідарах па пацяпленні. Ўжо амаль з 80-х гадоў 2,3 градусы дабавілі в сярэднім. Шмат. Так, гэта вельмі шмат. Адразу запытаем, якія прычыны гэтага? Чаму мы ў такіх сумных лідарах свету? Бо мы разумеем, што ўсё ж такі такое хуткае пацяпленне, яно вельмі моцна ўплывае і на стан нашай прыроды, і на здароўе. У мяне ёсць версія. Можа, бульба вінавата? Ну, бульба не вінавата. Тут, ведаеце, як геолог я скажу, што пытанне як далёка глядзець. І ведаеце, заўжды людзі кажуць, што тое, што ад прыроды, тое натуральна, тое карысна. Ну, калі глядзець на гісторыю Зямлі, то апошні раз у нас такі клімат быў 10-120 тысяч гадоў назад. Фармальна мы жывем меж леднікамі, таму гістарычна мы павінны скатывацца ў пахаладанне насамрэч. І, можа быць, гэта штучнае пацяпленне, но нас ад гэтага спасае. Бо калі параўнаць, як трэба прыстасоўвацца да пагоды, якая халадзее ці цеплее, то нам прасцей прыстасавацца да пацяплення насамрэч. І тут як бы ці ўсё так горш, як падаецца, можна сказаць. Ну, але вось ці трэба перажываць з-за гэтага людзям, таму што там слухаеш старэйшых, яны: ой, я помню лета там 60-го, было гэтак жа горача, як цяпер. Другія кажуць, што былі зімы сапсаваліся, сталі цёплымі такімі. Але вось ці трэба тут турбавацца, і самае галоўнае, на што мы самі можам паўплываць, ну і як гэта адбываецца на жывёлах, на раслінах, там на... Трэба не столькі хвалявацца, сколькі прыстасоўвацца. Бо змены ідуць, і мы з імі нічога не зробім зараз. Мовна кажучы, на тэрыторыі адной краіны. Можна змяніць сітуацыю толькі калі будзе намаганне цэлага, мовна кажучы, ўсіх краінаў, рэгіёна ці ўсіх краін свету. Таму галоўна прыстасоўвацца. Па-першае, трэба вывучаць змены клімата, і па-другое, не жыць тым жыццём, якое ўжо было. Напрыклад, у нас сохнуць ляса, гэта ўсе ведаюць, як бы тыя ж сосны сохнуць. Патрэбна перахадзіць, напрыклад, да новых падыходаў, не сажаць уже монакультуру, як той жа лес садзяць проста да самага дамальгляду. Трэба перахадзіць на стварэнне штучных экасістэм, то бок, калі там 3-5 дрэваў адначасова, як робяць у іншых краінах, улічваць мікрарэльеф, там дзесьці трошкі вышэй, трошкі ніжэй, тут ёсць вада, тут няма вада. Это ўсё трэба улічваць, напрыклад, калі садзяць тыя ж лясы ці займаюцца сельскай гаспадаркай.
Дмитрий, я вось разумею, што, канешне, на глобальным узроўні файна, каб все краіны дамовіліся, сказалі, будзем рабіць усё, каб не было глобальнага пацяплення, менш вуглекіслага газу будзем прадукаваць і гэтак далей, все будзем все рабіць, але мы разумеем рэальнасць іншая. Што мы, кожны з нас можа рабіць на сваім такім мікраўзроўні вось нашых хатніх гаспадарак, нашых вёсачак, дачаў, альбо бізнесаў, якія мы ведзем, каб усё ж такі вось гэтую сістэму паляпшаць. Ну, не ведаю, ну, напрыклад, не карыстацца кандыцыянерамі, ці там яшчэ што. Што можна рабіць для таго, каб кожны з нас меў свой нейкі ўнёсак у гэтую справу? Ну, на мой погляд, тут адзін чалавек амаль нічога не зробе, але калі ўжо зрабіць такія, каб душэўны стан быў спакойны, што штосьці зрабіў, ну, па-першае, можна пафарбаваць дах свайго дому ў белы колер, напрыклад. Так робіць у Каліфорніі, там ёсць цэлая сістэма, і гэта будзе не толькі сказвацца на тое, што менш будзе прагравацца хат, але і колькасць электрычнасці, якія будуць спальвацца, таксама зменшыцца. А па-другое, гэта зайсці ў той же інтэрнэт ці да чаціка GPT і запытаць, як змянілася клімат менавіта ў яго рэгіёне і якія расліны зараз будуць вельмі добра расці, там, напрыклад, на яго агародзе. І, напрыклад, я з Гомельскай вобласці, яшчэ калі я вучыўся ў ВНУ, я ўжо ведаў, што фермеры пачынаюць вырошчваць арбузы. І як бы гэта ўсё зменьвае, бо можна проста прыстасавацца. Вось гарбузы і дыні на Гомельшчыне, там, а якія яшчэ плюсы ад зменаў клімату для Беларусі? Змены... Плюсы будуць толькі тады, калі людзі прыстасуюцца ў сэнсе сваіх змены паводзінаў, змены відаў гаспадарчай дзейнасці, бо праблема пацяплення ў тым, што мы не паспяваем за ім. І нам проста можна вырошчваць, напрыклад, арэхі там дзе-нибудь на поўдні, кукурузы больш. Здаецца, там чыя будзе у нас хутка пачне расці. Таму патрэбна проста перайсці на тыя формы дзейнасці, як нам дапамогуць. Ну і можна яшчэ, што не трэба рабіць. Напрыклад, наша меліярацыя, яна дабівае ўсё тое, што ёсць. У нас, па сутнасці, напрыклад, Палессе наша, гэта былое пасляледавіковае возера. То есть леднік сышоў, і ўсё Палессе гэта было вялікае возера. І яно сохне ад тых часоў уже дзесяткі тысяч гадоў. І калі мы яго яшчэ меліярацыю па ім праводзім, там і так не хапае вадкасці, ну, у гістарычны час оно высыхае. То мы проста дабіваем. І вось гэта павышэнне выпарэння. І калі мы самі адводзім ваду, то гэта на мікраклімат уплывае тым, што яно яшчэ хутчэй ўсё зменьваецца. І тут, на мой погляд, яшчэ шмат чаго можна казаць, што не трэба рабіць, а рабіць, трэба ствараць супольнасці, якія будуць нейкія праекты праводзіць, тыя ж рэкультывацыю ці другаснае забалочванне. Гэта будзе вельмі добра. То бок так трэба вельмі разумна і свядома ставіцца да такой працы, каб палепшыць змены клімату, якія, так мы зразумелі з нашай размовы са Змітром, яны сапраўды непазбежныя. Але Беларусь, як вы сказалі, гэта адзін з тых рэгіёнах, які цяплее зараз найбольш. Чаго чакаць у будучыні, на не ведаю, там бліжэйшыя 20-30 гадоў, чаго варта баяцца і што мы ўжо зараз можам зрабіць, каб гэтыя змены былі менш шкоднымі? Ну, самым простым чынам трэба разумець, што больш за ўсё будуць цяплець зімы, снега будзе менш, ён будзе неўстойлівы, але калі так значна халадае ў зімах, гэта будзе падоўжыцца некалькі тыдняў, але будуць вялікія замарзкі. Летам будзе у сярэднім цеплей, але вось гэтыя хвалі надвор'я, калі замірае пагода, то есть там дажджы, ліўні, пахаладанне, яны таксама будзе вось гэта павольная смена вось гэтых надвор'яў. Тут прыйшла жара, і яна 2 тыдні будзе стаяць. Потом прыйшлі дажджы, яны будуць таксама доўга стаяць. І вось гэта будзе такое самае заметнае для звычайнага чалавека. То бок, калі ўжо дажджы пайшлі, яны пайшлі. Але добра, каб ішлі, бо як разумеем, што сэнс таго, каб все ж таки захоўваць гэты вільгаць у нашым паветры, у нашай прыродзе, бо без гэтага мы ператварымся ў пустыню, чаго мы, канешне, в Беларусі не жадаем. А мы будзем капсульныя касцюмы бедуінаў сабе заказваць.
Дзякуй вялікі, Зміцер, за тое, што прасветлілі нас, як гэта адбываецца. Сапраўды, можа, страшнага нічога няма. Гэта, як бы, бачым такі натуральны працэс, які ідзе, але мусім да яго адаптавацца і рыхтавацца. Так што са Змітром Грышченка мы паразмаўлялі пра глобальнае пацяпленне і даведаліся, што Беларусь тут лідар. Ну, але шкада было б страціць расліны, дрэвы, звяроў, увесь той свет, да якога мы так прызвычаіліся, які, здаецца, так добра ведаем. Дарэчы, нагадаюць нам пра гэта нашыя калегі з падляшскіх вакацый. Ну, бачиш, тут нема сувязі. Фактично. Я сподіваюся, що ти ведаєш, куди їхати, бо у мене так само немає. Навіть смс-ка прийшла, що вітаємо у Білорусі. Я б коли ведав, то я б свою сімку взяв Білорусі. Ось тут чи не тут? Доїхали. Добрий день. Привітання. Cześć. A kto to do nas przyjechał? Ja Ania. Agnieszka. Я Дзьоня. Agnieszka. A to Melisa? Melisa, właśnie, bo nas przywiała tu zagadka, kalidobra, ziołki, najści lekowe siły u przyrodzie. Dobra my trafili? Dobra wy trafili. Ja zajmuję się ziołkami. Mogę wam pokazać. My u Knyszewiczach, ja to swoje miejsce nazwała Zielska Kolonia. No ja zbieraju rablu octy, herbaty, soli ziołowej, ja trochę maści, różne ja miksturki z ziołką. To wielmi fajne ziołko. Bukiet będziemy robić? Tak. Krwawnik to takie ziołko, horka je. I ano dobro na przewód pokarmowy, na wątrobu, ale to też jak nazwa każe krwawnik, czyli on hamuje krwawienia. Każde takie zioło za coś odpowiada, tak? Ma różne zastosowania. Mnóstwo tych zastosowań ma. A tutaj jeszcze jest takie ziołko, które ja bardzo lubię. To dziurawiec po polsku, świętojańskie ziele i on ma kilka nazw, a na Białorusi zwieraboj, bo nawet znają. Zwieraboj. O, jak ładnie pachnie. Ale jakby my jego zbierali gołymi rukami, to nasze ruki staliby czerwone. I jak na lełku zrobim, to też ja będzie czerwona. Aha, tylko zastosowań. Leki, wódka. Tak, ale ta wódka trzeba z jej uważać, bo dziurawiec jest fotouczulający. Czyli jak świeci słońce, to nie możemy napić się nalewki i iść na spacer. Natomiast jest antydepresantem. Pięknie pachnie. I rzeczywiście tak działa. I co ja jeszcze bardzo lubię, olej z kwiatów dziurawca, który też jest czerwony. Każdy musi mieć taki olej w domu, bo on ma właściwości bardzo gojące, przeciwzapalne. Натхніліся мы падляшскімі вакацыямі, валошачкамі, кветачкамі, а Анатоль расстроены. Я ў роспачы. Просто. Человек, который вырос на вёсцы, мог назвать кавуна гарбузом. Я думаю, тут просто причина одна. Мне уже згадзіліся тыя кавуны. Я вельмі хочу гарбузовай кашы. Честно, ну. Галоўнае, дзяўчыны кавуна не атрымаць. Уже не атрымаеш. Уже не атрымаеш. А мы запытаем Андрэя, якому таксама, спадзяюся, гарбузы дзяўчыны не прыносяць. А што прынеслі нашы гледачы Трампу? Што пішуць нашы гледачы пра Трампа? Як цяпер мы будзем іх называць? Чатлане. Это іхняя саманазва. Чатлане. Прывітанне всім чатланам, як это? І у нас пра Трампа вельмі шмат усяго. Людзі тут усе стадыі прайшлі. Пачнем з такіх каментароў крытычных. Калі ўсе 1300 чалавек беларусаў адразу вызваляць, то дэпартуюць. І гэта выглядала б эфектна, калі 1300 чалавек было выязджала з Беларусі. Спадзяемся, яны застануцца все-таки. Але разумею, што не ўсе людзі хочуць выязджаць, і перадусім гэта вельмі істотна, каб яны мелі выбар, ці хочуць ехаць, хочуць застацца на радзіме. А болей за тое, многія яшчэ хочуць вярнуцца, не той, каб не выязджаць, а вярнуцца. Вельмі многія, ведаем такіх. Я таксама. Трампу усё роўна на нашых палітвязняў. Званок з літака перад сустрэчай гэта знак перш Пуціну. Можа быць, это глубокая аналітыка ад нашых чатланаў.
У Беларусі павінны прайсці законныя выбары, ўсё астатняе гэта танцы з бубнам. Трампу ўсё роўна ў працяг думкі, яго хутчэй цікавіць Нобелеўская прэмія міру. І далей яшчэ сустракаецца каментар, што як бы Трамп не асабліва цікавіцца Беларусю, а проста калі не можа замірыць больш вялікія канфлікты, то прынамсі вырашыўшы пытанне з палітвязнямі, на што мы вельмі спадзяемся, і за гэтае атрымаць Нобелеўскую. Ну, але пакуль на Алясцы ў Трампа не вельмі добра атрымалася, скажем шчыра. В гэтых разважаннях пра мікраканфлікты ёсць свая рацыя, таму што ўспомнім, дзе падпісалі мірную дамову азербайджанцы і армяне. Якраз у Вашынгтоне пажалі руку пры Трампе, два прэзідэнты. Ну, Вася Франак нам казаў, што зараз ідзе праца над тым, што, можа, Менск зноў стане пляцоўкай для перамоваў. Ведаю, што украінцы не вельмі жадаюць гэтага, так што, шаноўнае гаспадарства, мы бачым, што ўсё ж такі Беларусь тут закранаюць гэтыя геапалітычныя гульні і можа прывесці гэта да пэўных зменаў у краіне, але перадусім вельмі хочацца, каб выйшлі на людзі. Вот важны каментарый. Увосені плануецца візіт Святланы Ціхановскай у Вашынгтон. Які цяпер будзе падыход пасля словаў Трампа? Сапраўды цікава. Ну, Франак ужо казаў пра тое, што Вашынгтон не змяняе сваёй палітыкі адносна Беларусі, але спрабуе вось нейкія наступныя крокі і вызваленне палітвязняў гэта ва ўсіх. Ну, на самай справе сітуацыя за 5 гадоў асабліва не змянілася, па гэтаму такі чыннік, як умяшанне некага такога знакамітага і магутнага чалавека з магчымасцямі, як Трамп, то можа быць, можа паўплываць. Скажу вам шчыра, я такая раз'юшаная. Учора была ўвечары і сёння зраня, калі толькі прачнулася, адразу адглядала все, што было, і неяк сумна мне стала пасля гэтай Аляскі. А я вот адзін момант, который мне зайшоў, гэта самалёт, вось гэты бомбардзіроўшчык стэлс, который пралятае над Пуцінам. Вось пра гэта і пішуць, так? Пра гэта таксама пішуць, бо пішуць, у Пуціна адвісла сківіца, ну і не можа наш народ без жартаў. Мол, Лукашенко хутка і сабе зробіць фрызуру з саломы, каб капіяваць Трампа яму спадабацца. На гумары і закончым. Дзякуй, Святлане, за ваше пачуцце гумару. Мы гэта вельмі цэнім, так што пішыце больш. І пішыце пра надвор'е, гэта весялей. Пішыце пра надвор'е, такія каментары мы таксама чакаем. І Андрэя чакаем хутка з новай порцыі вашых каментароў. А мы крочым далей і сустракаем другую гадзіну нашай праграмы, але пакуль трохі музыкі.
дарагія сябры, з вами раніца з Белсата-Бег заўсёды ў суботу. З самага раней у студыі Анатоль Шырвіль і Аліна Коўшык, і мы шукаем цікавае, абмяркоўваем важнае, каб ваш пачатак выходных быў бадзёры і сапраўды карысны. Ну і пра што яшчэ сёння пагаворым. Зараз раскажам. Што рабіць са сапсаванымі банкнотамі і ці маюць права іх не прымаць у абменніках? Цэны растуць, калі гэта скончыцца. Адказ на пытанне ведае наш госць. Пра невідавочныя беларускія скарбы распавядзе Цімуха Кудовіч у няпростых рэчах. Ці сапраўды электрамабілі нас апраменьваюць? Будзем разбірацца з нашым госцем. Ну і пачынаем мы другую гадзіну нашай праграмы з грошай. Я нагадаю, што мы адштурхнуліся ад інфармацыі сацыяльных сетак, дзе вы пішаце, што ў абменніках немагчыма набыць новыя долары, выдаюць толькі старыя пацёртыя. Але здаваць у гэты ж банк такія грошы ў такім выглядзе нельга. Дарэчы, пішыце ў каментарах, ці сустракаліся з такой праблемай. Ну і вось пакуль вы тут падзеліцеся ў нашым цудоўным чаце сваім досведам, мы нагадаем афіцыйныя правілы, якія банкноты насамрэч маюць права не прымаць у банках. Беларусы працягваюць сутыкацца з цяжкасцямі пры здачы замежнай валюты ў абменныя пункты. Далёка не паўсюль прымаюць пашкоджаныя або старыя купюры, долары ды еўры. Пры гэтым у сацыяльных сетках адныя працягваюць скардзіцца на праблему, іншыя ж, больш кемлівыя нашыя суайчыннікі ўжо дзеляцца парадамі. Не прынялі долары ў адным пункце, трэба ісці ў іншы. Раскажам вам, што адбываецца, чаму і што з гэтым рабіць. Як распавядаюць беларусы ў соцсетках, калі стан купюры выклікае пытанне ў працаўніка абменніку, грошей могут не принять. 100 евро хочу поменять. Сначала в Мостах менял, ничего не получалось. Сейчас в Гродно приехал. Нигде не хотят принимать, потому что какие-то пятна, видите ли, какие-то пятна. Зашел вот на ЖД вокзал в Гродно поменять денежку. В итоге она сказала, одну приму, а вторую нет. У каментарах под відэа пишут, что проблема сапраўды існуе. Найперш беларусам адмаўляюць абменьваць купюры зношаныя, пашкоджаныя або старога ўзросту. Беларусбанк не прыняў, а Альфа-банк без праблемаў. Гэта нейкі здзек. Я ў Беларусбанку купляла месяц таму долары, а прыйшла перавесці ў еўры, не ўзялі. У прыватных банках бяруць, з дзяржаўнымі бяда поўная. У Тэхнабанку бяруць з камісіяй, але бяруць. У Нацыянальным банку ведаюць пра існаванне праблемы. Раней дзяржава сапсаваную і старую валюту мяняла на новую ў сваіх замежных партнёраў, але цяпер праз санкцыі ў дачыненні фінансавага сектару гэта стала немагчымым. І цяпер валюта ў іх проста назапашваецца. Адпаведна, у вас застаюцца два варыянты. Або ехаць за мяжу і мяняць самому, або... Если же вам нужно здесь и сейчас, то welcome в главный офис Технобанка. Здесь вам поврежденные купюры заменят сразу же с комиссией в 9%. Летась пачала працаваць новая рэдакцыя адзінага пераліку прыкметаў прыдатнасці валюты, дзе для пашкоджаных купюраў увялі пэўныя паслабленні. Аднак на практыцы банкі працягваюць кіравацца уласнымі правіламі і інструкцыямі, што выклікае нязручнасці ў звычайных людзей. На ўласным досведзе купюры, якія не прымалі ў Беларусі, як пашкоджаныя, не выклікалі ніякіх нараканняў у абменніках Еўропы. Ну, такое было, што вось быў такі досвед, да? Там не бяруць, сюды прывёз, памяняў. Вось так, але тым не менш, што рабіць у Беларусі, пішуць нашыя чатлані, як нам правільна сказал Андрей называць, што сапраўды тэма вартая, тэма гарачая, але гэта не адзіная праблема з грашыма ў Беларусі, бо відавочна таксама і растуць кошты. Як ставіцца да гэтага, калі спыніцца гэты рост? Спадзяемся, пра гэта нам распавядзе наш госць. Сустракайце, Андрей Магоўскі, аўтар і ведаўца праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок». Вітаем вас! Андрей, прывітанне. Дражэнькі, рады, што ты завітаў да нас, і ў ліпені інфляцыя ў Беларусі нечакана вырасла. Ну як нечакана? Ну як вырасла? Вырасла. Расцеш увесь час. Хаця гэта звычайна ўлетку, ну як бы рэдкасць, да? З пачаткам збору ўраджаю цэны звычайна падаюць. А чаму вось такое адбылося цяпер?
Да, то есть она выросла не то чтобы очень сильно, но все-таки выросла, потому что, и это немножко необычно, потому что вот лето, июль-август, это сезон низких цен. То есть снижаются цены на сезонные овощи, они тоже снижались и у нас вот в июле. Но проблема в том, что в Беларуси же у нас есть ценовое регулирование, да, и вот этот ценовой, вот этот потолок, как его называют экономисты, вот этот ценовой потолок, он висит, и он как бы, чтобы он не обвалился совсем на голову, надо его немножко, снижать чуть-чуть хотя бы, да. И поэтому вот в июле, как я понимаю, там просто я посмотрел на том, где росли цены, это цены на услуги, которые предоставляет нам, условно говоря, государство, там, горячее водоснабжение, еще что-то, да, вот они на это поднимали цены. Почему в июле они поднимали? Потому что это будет не так заметно, да, на общем фоне. То есть у вас, с одной стороны, цены, сезонные овощи снижаются, а вот на это можно чуть-чуть, как бы, цены поднять, и получается, что инфляция общая не растет так сильно. То есть, поднять ее там, я не знаю, в сентябре или октябре, да, и вы получите сразу всплеск большой инфляции. Вот. То есть проблема вот в ценовом регулировании, этом ценовом потолке, который был. І тільки держава починає шевелить экономику, экономика перестає шевелиться. Чомусь це так. Да, вот как бы они думают, что, у нас же в стране не до законов, да, и они думают, что им не до законов экономики тоже. Но экономика, она такая вот беспощадная, она свое все равно возьмет в конце концов, и она свое берет. И, то есть вы не можете контролировать эти цены постоянно, потому что если вы их будете контролировать, то у вас начнет что-то пропадать, как уже пропадала картошка. И поэтому надо на что-то их отпускать, на то, что может пропасть. Я не знаю, вот сейчас со свининой. Що стратегічно? Бо зараз білоруси хапаються за свої кишені. Що стратегічно зараз може подорожити, а що стратегічно може потонеть у нашій економіці, яку руками Я бы сказал, что может подорожать, она уже дорожает, но может подорожать, это вот все, что всякие колбаски, мяско, свинина в особенности, да, там, я не знаю, полиндвички, там, вот это все. Почему? Потому что у нас есть проблема, у нас, Беларусь стала самым крупным импортером свинины в России. То есть мы больше всех покупаем в России свинины. Было наоборот еще несколько... Свинину в России купляют. У нас нема своих свинок. Вот, да, это хорошая тема, потому что... Только пропала не только бульба, еще и свинки. Это забавная тема, потому что, да, у нас не хватает свинок, потому что белорусские свинки вымирают. Это такое прям массовое вымирание сейчас белорусских свиней. Там за прошлый год на 300 тысяч, по-моему, почти на 300 тысяч сократилось поголовье свиней. Там Лукашенко же не зря, вот он же всем грозит, что вот там у нас вот этот падеж скота, он же не зря им так обеспокоен, потому что там реально массовое вымирание. А почему происходит это массовое вымирание? Потому что, простая причина – это африканская чума свиней, которая как пришла в 2013 году, да, так она никуда не ушла. У всех же есть африканская чума свиней. Там в Польше она тоже есть, она во всем регионе. А в России так само? И в России то же самое, да. Там так не вымирают. А почему они там так не вымирают? Потому что в Беларуси сделали ставку. Лукашенко считает, что вот крупнотоварное производство, оно лучше всего. Поэтому в Беларуси строят эти гигантские свинокомплексы, там на десятки тысяч голов. И коли помирает, то весь свинарник. Очевидно. Так? То есть если у вас там пришло на ферму болезнь, да, там, вымерло на ферме, там, не знаю, сколько у вас там было, 50 свиней, 100 свиней, фермеру плохо, да, может, он получит компенсацию какую-то от государства, может, нет, разорится. Но если у вас пришло там, где у вас 100 тысяч голов, то они же все и вымрут. Поэтому, да, свининка, мяско, что-то такое. Я як вязковый человек, знову-таки скажу, что по своей вёсце заўважыў. Перестали люди трымаць и свинок, и коров, и уже и людей тых мало застаецца. Мне здаецца, это так само причина, что люди, по-першае, вёскі вымирают, переселяются люди, и перестают люди подсобную господарку трымаць. Я бы сказал, что вот надо еще вспомнить такую историю, вот когда у нас началась эта чума свиней, ведь что тогда делали власти? Они же тогда вырезали свиней на частных подворьях. Тогда была такая песня, я не помню, чья это была песня, но в ней был рефрен «Попалили у всех свиней». Вот. И тогда они это все уничтожили, вот это вот частное свиноводство, можно сказать. И вот, собственно, получили то, что получили. Мы абмеркавалі свінак, давайте абмяркуем садавіну і гародніну. Цэны на яе таксама выраслі ў параўнанні з мінулым годам ажно на 15%. Реально гэта шмат.
У чым асноўныя прычыны? Гэта агульная інфляцыя ці што здарылася, чаму ажно так нашы рэчы, які в прынцыпе растуць ў Беларусі, іх не трэба прывозіць, там не трэба в абыход санкцый, іх там прывозіць таксама. Ну, тут две причины. Первая причина – это, конечно, не урожай и вообще плохая погода, потому что мы все видели, какая была в этом году погода. Да, там... И обмерковали сегодня в раніцу. Да, что не замерзло, то з іншого боку такі урожай и непогода и у Польши, але тут вот бульба не сводится. А другая причина – это, конечно, разница в ценах с Россией, потому что в России цены не регулируются, и поэтому, соответственно, продавать, ну, как с картошкой, да, там, ну, зачем вы будете продавать ее в Беларуси, где вам ее нельзя продавать за сколько вы хотите, лучше повезем в Россию и продадим там, ну, за сколько ты хочешь, да. То есть, ну, как бы вот две основные причины. При гэтым у России у ліпені цены наадварот зніжаліся. І вось быццам бы звязаны дзве эканомікі, як уплывае расійская эканоміка на беларускую в ценовом плане? Да, ну, вот смотрите, мы получаем, ну, во-первых, это плохой пример для белорусских цен, да. Ну, в смысле, я говорю так, условно, плохой пример, в смысле, просто вы не можете держать цены слишком низкие, если в России они значительно выше, потому что у вас, как картошка, все начнет перетекать в Россию, да, поэтому нужно повышать цены. Это, с одной стороны, плохой пример. Второе, это такое прямое влияние, это когда мы же получаем очень много импорта из России, да, и если в России растут цены, и даже вот западный импорт, который там к нам приходит, он сейчас же тоже идет из России. То есть, если в России растут цены на это все, то оно не соответственно, ну, они, соответственно, растут и у нас. Вот, поэтому, ну, вот это такое влияние. Ось, до речі, для наших глядачів ще додаткове питання я задам. Заважали ви у своїх крамах, що російських товарів стало значно більше, ніж білоруських. Пишите про гэта таксама ў каментарах. Пишите ў каментарах. Дарагія сябры, а што з інфляцыяй? Расце, падае, якія бліжэйшыя прагнозы і як гэта можа ўплываць на нашу хатнюю гаспадарку? Што нам рабіць, каб усё ж такі як найменш ад гэтага пастрадаць? Ну, смотрите, инфляция у нас уже выше вот этого прогноза в 1,5 раза, да, она почти 7,5%, прогноз 5% был. Инфляция у нас будет расти, потому что, ну, нет никаких причин для того, чтобы она не росла. И, ну, и, как я понимаю, власти у нас уже смирились с этой инфляцией, что она будет выше этого прогноза, да. Что она будет, я не знаю, на каком уровне они готовы смириться, это, ну, я так понимаю, ниже 10, если ниже 10%, то для них будет окей. Вот, потому что вот буквально недавно же, на этой неделе, Роман Головченко, вот после встречи с Лукашенко, где он сказал, что они у банков отбирают прибыль, это тоже хорошая история, да, он сказал, что как бы инфляция его не беспокоит. Я за инфляцию не переживаю, и вам за инфляцию переживать тоже не советую. Все хорошо. Вот, но это и правда. Это по Кишпировскому прямо так. А что вы переживаете? Не переживайте, все спокойно. С этого момента я перестаю переживать за инфляцию. Почаю переживать за Романа Головченко, потому что когда премьер робит такие пасы на публику, то, мабуть, нечто не надо. Не то. Правильно за него переживать, потому что вот еще в июне, там, меньше 2 месяцев назад, Роман Головченко, они там подняли ставку рефинансирования, и Роман Головченко тогда говорил, что они подняли ставку рефинансирования, потому что в экономике, внезапно обнаружились дисбалансы, и, боже мой, у нас есть проблема с инфляцией. Да ладно? Это он говорил в июне, там, где-то там, да. Но самое интересное, что за неделю примерно до того, как он это говорил, 12 июня, у меня же память не как у золотой рыбки, а можно и проверить, интернет все помнит, он говорил, что с инфляцией все хорошо. То есть вот ну, а теперь, вот 12 июня он говорил, что с инфляцией все хорошо. Причем говорил примерно теми же словами, что и сейчас. Потом не прошло и 2 недель, он сказал, что с инфляцией, все как-то не очень хорошо, ну как-то вот так. А потом не прошло и 1,5 месяцев, и он опять говорит, что с инфляцией все хорошо. Поэтому я бы переживал вот за то, что у нас Нацбанк такой внезапный и противоречивый. Потому что это на самом деле очень плохо для вот всякой там любой стабильности. Хочется подсумовать. Значит, административное регулирование цен, уплыв экономики России, 10 цены вышейшие, 10 там нижейшие, значит, что там у нас, не урожай, поголовье свиней там вымирает. Что все кепско? А какие еще факторы
Што паўплываць магло апроч гэтага, яно ўвесь час было на самой справе, гэтым летом, что могло повсплывать на рост цен? Ну, на самом деле этих факторов уже достаточно, да, чтобы оно влияло. Вот. Но я хочу сказать, что вот все эти прогнозы сейчас, да, мы вот все эти прогнозы делаем на условиях, что ситуация останется примерно такой, какая она есть. И как бы все может, в принципе, измениться, потому что тут вот буквально вчера же на горизонте появился какой-то лебедь. Ну, я имею в виду разговор Лукашенко и Трампа, да, и вот как бы, ну, и это может нести большие изменения вот во все наши прогнозы, потому что если там происходит какая-то отмена санкций или там какие-то послабления в этих санкциях, то ну, с инфляцией все может стать лучше. А если они не договорятся и все будет ужесточаться, то с инфляцией все станет гораздо хуже. Пакуль мы бачым, што Трамп накладвае нейкія касмічныя абсолютно пошліны, то бок мыты на розныя краіны, чым прыводзіць у жах таксама сваіх эканамістаў і сусветных эканамістаў. Але мы, канешне, разумеем, што Лукашенко турбуе санкцыі, бо яны ўвесь час просяць, каб іх здымалі, хоць амерыканскія санкцыі, яны, мабыць, менш такія кранальныя, але а больш еўрапейскія. Вось. Таму тут вось гэты баланс еўрапейска-амерыканскіх сілаў, я думаю, ключавы для развязання вось гэтых праблемаў. Якія санкцыі найбольш баляць Лукашенко? Ну, это, конечно, калий, да, запрет на транзит калия через территорию Литвы, это вот одна из самых болезненных, это то, что вот буквально хуже. И второе, это то, что Европа не покупает белорусское топливо, нефть и там дизель, да, который мы продавали. У нас как бы два основных рынка сбыта были, это Украина и Европа. Ну, это близко, и там, это для нас такие два премиальных рынка были. Вот сейчас она не покупает, и сейчас мы видим, что белорусские вот эти НПЗ находятся в убытках. Они с осени, минимум с осени прошлого года работают в убыток. У них рентабельность глубоко отрицательная. Они вынуждены сокращать производство, потому что зачем как бы производить, да, себе в убыток. Вот. Поэтому это два самых болезненных момента. Ну, еще, конечно, банки, да, банковские санкции, запрет на расчеты, потому что, ну, опять же, вот мы видим, что там Лукашенко, вот, когда встречается с вьетнамскими коллегами, он все время обсуждает с ними, как нам делать расчеты. Да? У нас с Вьетнамом был когда-то товарооборот 250 миллионов, а сейчас он остался 70 миллионов. Потому что Вьетнам не хочет попадать под вторичные санкции, и как бы, вьетнамские банки не хотят иметь с нами дело. И нет возможности расчетов. Вот там отсюда эти вот криптовалюты, которые Лукашенко пытается вот какие-то замены этим расчетам найти. Поэтому, вот это три момента самых важных. І яшчэ пытанне пра ВУП, так званы валавы ўнутраны прадукт, і мы разумеем, што гэта адзін з важных паказнікаў стану агулам гаспадаркі і эканомікі. Ён паступова ў Беларусі ўсё ж такі, нягледзячы на санкцыі, расце. Пра што шмат хто як бы кажа. З аднаго боку расце, з іншага боку у рэйтынгу міжнароднага валютнага фонду Беларусь падае, абвалілася яшчэ на 20%. Што гэта азначае? Вообще, вот как бы, если посмотреть на белорусскую экономику, ВВП, не на год или два, а в более долгосрочной перспективе, то на самом деле он не растет вообще. Ну, или он растет от 0 до 1%. Это называется стагнация, на самом деле. Вот там на горизонте 10 лет условных, да, у нас стагнация. Экономика наша не растет, потому что, что происходит, по какой схеме вообще вот белорусская экономика развивается? Сначала ее накачивают деньгами, ВВП так, растет, мы такие говорим, классно, вот смотрите, какая у нас уникальная модель, как у нас классно, вот белорусское экономическое чудо. Потом случается финансовый кризис, обвал, мы все их помним, 2008, 2011, 2014, 2015. Я не говорю про 90-е годы, когда это было просто конец 90-х при Лукашенко, когда это был перманентный финансовый кризис. Вот, потом случается вот этот финансовый кризис, случается обвал, экономика падает, и мы такие типа начинаем опять карабкаться вверх, там вот, а потом, да, у нас он вырос, как хорошо, можно похвастаться до следующего раза. Вот, поэтому, да, Беларусь, и тут проблема в чем? А соседи-то растут нормально, у них, может, чудо не случается, как там внезапного, да, но они просто растут. Вот польская экономика прекрасно растет постоянно, и поэтому мы постоянно отстаем от соседей. Там, да, вот в этом отчете МВФ, да, у нас, по-моему, на ВВП на душу населения сейчас $7,5 тысяч, а в Польше $26 тысяч.
Хочется нейкага аптымізму. Як так это выглядае? Хочется нейкага аптымізму, Андрей. Хочется аптымізму. Люди ж привыкли, что приходит лето, снижаются цены. Ці вернемся мы вот до такого, вот, ці доживем. Ёсць штосьці добрае, чым мы можем порадовать наших глядачей? Так, ну смотрите, ну, во-первых, в августе это большой такой тест. В августе, возможно, у нас все-таки будут цены снизятся, ну, потому что август это вот прям, ну, совсем такой сезон низких цен. У нас почти всегда было. 16-го. У нас всегда была такая низкая инфляция. Вот. Ну, я не думаю, что с ценами у нас... Ну, то есть к 5% цены у нас не вернутся. 10% это хороший сценарий. Ну, это рост 10%. До 10% роста. В месяц? Не-не-не, в год, да. 10% это хороший такой сценарий, это если не будет обвала. Но, с другой стороны, если, ну, вот, да, мы видим... Если вот этот лебедь, которого наметился на горизонте, он что-нибудь принесет хорошее, то, конечно, этот сценарий может измениться, да, и для белорусской экономики тоже. Вот. Наразі беларуская гаспадарка чакае лебедзя. Можна, можна так сказаць. А чаму чакае лебедзя? У яго няма рук, каб гэтай эканомікай кіраваць. Дзякуй вялікі. Пра цэны, якія растуць, нам распавёў журналіст, эканаміст, эканамічны жа глядальнік Андрей Махоўскі. Запрашаем яшчэ да нас у студыю. Я думаю, што гэта тыя тэмы, якія рэальна вельмі хвалююць усіх беларусаў, беларусак і нашых глядачак. А вось добрыя ўспаміны нельга ацаніць аднымі толькі грашамі. Ностальгія па родных мясцінах, якая ператвараецца ў мастацтва у нашым наступным матэрыяле. Вельмі цікавая гісторыя, бо спачатку гэта было таксама, гэта быў працяг майго даследавання міграцыі, у якім я ўжо, дарэчы, звярталася да такой формы, як сувенір ці памятка. Напрыклад, раней гэта было з паштоўкамі. Бо для мяне гэта важны такі момант, як можна паказаць на гэтай супрацьлегласці, на вот кантрасце нейкім таго, што сувенір і нейкая памятка – гэта таксама ностальгія, але па месцу, якое звязана з добрымі успамінамі, з нейкім падарожжам, вандраваннем. І гэта месца, якое заўсёды быццам існуе і застаецца. Напрыклад, заўсёды ты можаш вярнуцца да Эйфелевай башні, і якая ёсць у цябе на магніціку ці на паштоўцы. І спачатку я іх рабіла по фотаздымках мігрантаў і мігрантак з Беларусі і Украіны, якія я збірала для іншай часткі праекта, для відэапрацы. І там яны паказваліся. І вось я так пачала маляваць па гэтых фотаздымках першыя магніты. І калі выклала іх у соцсеткі, стала зразумела, што людзі хацелі б іх набыць, хацелі б, каб іх месцы былі у іх новым месцы, з імі побач. Тады я зразумела, што ўсё ж такі не буду гэта рабіць як выставачны праект, бо для гэтага патрэбна вельмі шмат часу, каб зрабіць пэўную колькасць гэтых магнітаў і выставіць яе як асобны праект. І вырашыла, што я буду, мабыць, упершыню за апошнія гады рабіць штосьці дакладна на замову, калі людзі проста звяртаюцца, каб зафіксаваць штосьці важнае у іх памяці, звязанае з месцам, якое, напэўна, болей не існуе ў такім выглядзе. Мне падаецца, што за такімі магнітамі звяртаюцца людзі, у прынцыпе, тыя, якія цікавяцца мастацтвам, ведаюць тое, што я раблю, і для якіх вельмі важна захаваць гэтую памяць, якія, перш за ўсё, таксама гатовыя да таго, каб бачыць гэтыя фотаздымкі ў жывапісным выглядзе зноў. Але я заўважыла, што часам людзі звяртаюцца, калі быццам адчулі нейкую новую цяжкасць і страту, звязаную з тым, што яны не могуць вярнуцца. І таму гэта яшчэ мацней для іх патрэба захаваць, замацаваць неяк гэты ўспамін. Таму мне стала цікава вось менавіта да магніціка звярнуцца, як такой вельмі сканцэнтраванай і зразумелай формы, якая заўсёды паказвае нейкае месца і нейкі ўспамін. Гэта была мастачка Надзя Саяпіна і яе магніты з ностальгіі, якія нагадваюць нам пра любімыя месцы, якія, можа, не заўсёды мы зараз можам вярнуцца, але спадзяемся, яшчэ, канешне ж, пабачым.
Ад чароўных ностальгічных магнітаў прапануем перайсці да навін з навуковай сферы. Трапіла нам такая навіна на вочы. Быццам бы электракары і так званыя гібрыды, гэта калі электракар і рухавік унутранага згарання ёсць, моцна апраменьваюць карыстальнікаў. Вот. І гэта, звяртаем вашу увагу, тычыцца толькі кітайскіх электракараў, пра іншых вось такіх звестак няма. Але ў Беларусі толькі кітайскія машыны, і яны вельмі папулярныя, таму нас гэтая навіна зацікавіла, бо падаецца, што гэта вельмі экалагічны транспарт. Ну, прынамсі, так гэта пазіцыянуецца. Дыму ж не вылятае. Каб разабрацца ў гэтым пытанні, мы запрасілі вучонага аналітыка тэхналогій Сергея Басараба, якога бязмежна рады бачыць у нашай студыі. Взаемна, абсалютна. Сергею, прывітанне. Акрамя таго, што вось ёсць гэтае даследаванне, што быццам бы вось гэтыя кітайскія машыны, электрамашыны, яны тут так апраменьваюць кіроўцаў, пасажыраў. Але нашы рэдактары звярнулі ўвагу таксама на тое, што гэта было расійскае даследаванне, то, мабыць, гэта мае нейкія падставы падставіць пад сумнеў вынікі, што гэта можа нейкая барацьба з несумленнай канкурэнцыяй. Заказуха! Ну, па-першае, так, я калі ўбачыў гэту навіну, па-першае, я наша Ніва перадрукавала, што як бы наша Ніва не зусім арыентуецца, скажем так, у навуковых нейкіх ці тэхналагічных навінах, то бок яны проста перапошчваюць нешта. Да? Я адразу зайшоў, паглядзеў першакрыніцу, пачаў шукаць першакрыніцу. Першакрыніца, вось гэты артыкул, гэта аказалася цяжка назваць артыкулам, гэта нейкая нататка з Пермскага універсітэта, якая з'явілася, па-першае, пад інфанагоду таго, што на аўтавазе там сотні тысяч аўтамабіляй на складу як бы звычайных засталіся. І раптам нейкае даследаванне. Гэта па-першае. Па-другое, яно метадалагічна вельмі прымітыўна зробленае. То бок, умоўна кажучы, там адна машына, не параўнання з іншымі машынамі з гэтай ж серыі. Як мой пакойны кіраўнік сказаў бы, гэта ўзровень дыпломніка рэгіянальнага вуза. Да? Тут раз, гэта выцягнулі наверх, пачалі тыражаваць толькі расійскія медыі. Ну, для мяне гэта адразу як бы індыкатар. І, в прынцыпе, каб вось вашы рэдактары не заўважылі, то я бы свайпнуў нават гэты артыкул, гэту навіну, таму што яно не вытрымлівае з кропкі гледжання факт-чека ніякай крытыкі. То бок мы вельмі акуратна ставіцца да таго ўсяго, што пішуць у інтэрнэце. Нават такі псеўданавуковы артыкул, які сапраўды могуць быць зробленыя на замову, мабыць, дзеля таго, каб прадаваць вось гэтыя расійскія машыны ў Беларусь, а каб не куплялі беларусы, не абіралі кітайскае. Але вось ці у вас была магчымасць сапраўды параўнаць, не ведаю, па якасці, па выкарыстанню, якія машыны гэтыя лепшыя? Ну, на жаль, я толькі імкнуся зараз да Tesla Model S. Вось. Але, безумоўна, калі разглядаць вось такую бяспеку, тут, дарэчы, сэнс у гэтым артыкуле ёсць. Да? Але патрэбна казаць не пра радыяцыю, а пра электрамагнітную сумяшчальнасць, напрыклад. Да? І вот з кропкі гледжання электрамагнітнай сумяшчальнасці, электрамагнітнага смога, які генеруе гэта аўто, то, безумоўна, вытворцы буйныя, вядомыя, вось як, напрыклад, маскаўская кампанія, ці вядомыя, на BMW, напрыклад, i3 той же, яны шмат увагі надзяляюць менавіта сумяшчальнасці сваіх матэрыялаў, экранаванню матэрыялаў. То бок, чым больш вядомыя вытворца, тым больш ён укладае, асабліва еўрапейскія, укладае ў праверку бяспекі і, скажем так, узроўня электрамагнітнага забруджвання сваіх аўтамабіляй. То бок, ёсць традыцыі, будзе бяспечна. Няма традыцый, хутчэй за ўсё будуць нейкія дзіркі там і ў бяспецы, і ў гэтым электрамагнітным выпраменьванні. То бок, менавіта выпраменьванне не радыяцыя, як ёсць, а выпраменьванне. Дык, слухай, ўсё-такі, можа быць, не так і бяспечна карыстацца аўтамабілем увогуле. Бо я, напрыклад, першы раз чую электрамагнітнае выпраменьванне. Што гэта такое, як гэта можа ўплываць на наш арганізм, на наше здароўе? Это тое самае, што ў тэлефонах, толькі ў меншых. Абсолютно тое ж самае. Вось гэты артыкул, ён як бы такі, скажем так, з прэтэнзіяй на сенсацыю напісаны, то бок жоўты на самой справе. І вось гэта слова радыяцыя, якое працуе ў свядомасці людзей як трыгер, яно выкарыстана, неправільна. Сінонім слова выпраменьвання. Так, мы жывём у свеце радыяцыі. Патрэбна разумець, што радыяцыя — гэта працэс пераноса энергіі у сусвеце. Любога пераноса. Ён можа быць... Вось пакажыце, калі ласка, там была малюначак, дзе тыпы радыяцыі.
Так, покажите нам, калі ласка, малюначак з типамі радыяцыі. Я думаю, што зараз знойдуць Вось, нашы рэдактары пакажуць. О, То бок, ёсць. бачыце, вось ўсё радыяцыя. І нам важліва толькі разумець, яна іанізуючая ці не іанізуючая. Іанізуючая гэта тая, якая пашкоджвае менавіта чалавечыя тканінкі, клеткі, як бы, і часцей гэта радыяцыя, вось як ЗАЭС, напрыклад. Рэнтген яшчэ дадаткова, там, напрыклад, гама выпраменьвання. Уся астатняя радыяцыя, яна не іанізуючая. Яе вельмі мала энергіі для таго, каб пашкоджваць наша цела. І умоўна яна лічыцца бяспечнай. І вось усе электрамагнітныя гэтае выпраменьванні, электрамагнітная радыяцыя, вось першы менавіта столб, усё гэта бяспечна, умоўна кажучы. Гэта мікрахвалёўкі, гэта мабільнікі, гэта фены, гэта трамваі, гэта электрамабілі. Яно ўсё прыкладна аднолькавае і, умоўна кажучы, лічыцца бяспечным. І ўсё трошкі фаніць, што называецца. Ну, трохі. Гэта як это называецца? Электрамагнітны смог. Электрамагнітны смог, электрамагнітнае забруджванне, оно сапраўды ёсць. Як бы. А ці вось варта праверыць? Мы разумеем, што там тэлефон маленькі, а машына вялікая. Ці варта, не ведаю, завесці да спецыяліста, зрабіць нейкую праверку машыны, ці там не перавышае штосьці? Ці все ж таки можна запіць халоднай вадой і не звяртаць увагу на гэтае даследаванне? Ну, шчыра кажучы, на сённяшні дзень міжнародная супольнасць лічыць, што вось гэтае электрамагнітнае выпраменьванне, яно бяспечнае для чалавека, таму што выклікае ў асноўным, скажем так, рэалізуецца праз нагрэў тканак. То бок, у адным выпадку толькі яно можа нанесці шкоду, гэта калі вы трапляеце пад радар, напрыклад, нейкі ПВОшны. І ў гэтым сэнсе я вельмі раю пачытаць, ёсць такі расійскі аўтар Ламачынскі, у яго ёсць нататкі судмедэксперта. Пачытаць там нататку, якая называецца радарная траўма, каб зразумець тое, як працуе вось максімальная такая некая доза радыёхваль. Яна награвае цела, умоўна кажучы, яна спякае чалавека, вось як у мікрахвалёўцы там нейкі кавалак мяса. Вось. Але тое, з чым працуем мы, тое, што вакол нас, яно на парадкі больш-меншая магутнасць мае. То бок, я думаю, пераймацца асабліва няма чаго, але калі патрэбна, то, напрыклад, вось у Беларусі ёсць такая арганізацыя Белгія. Гэта інстытут па электрасувязі, умоўна кажучы. Яны як бы тэхнічна, яны для юрыдычных асоб, для нейкіх кампаній правяраюць узровень электрамагнітнага забруджвання. З індывідуальнымі людзьмі, хутчэй за ўсё, яны працаваць не будуць, таму лепш, напэўна, купіць нейкую прыладку такую і вымераць самому. Дарэчы, можаце паказаць гэтыя каляровыя такія прылады, малюначак таксама. Зараз будзе малюначак. Не-не-не, гэта абарона. Вось гэта, дарэчы, як абараняцца ад электрамагнітнага выпраменьвання. Капсула электрамагнітная. Ну, калі ўжо захацелі абараніцца, дакладна, да, то бок. Вось гэтыя вось прыгожыя такія каляровенькія прылады, яны якраз такі і выкарыстоўваюцца для таго, каб вымяраць узровень электрамагнітнага выпраменьвання. Ну, яны можна купіць на Аліэкспрэс, можна купіць на нейкіх другасных там рынках. Каштуюць не шмат, паказваюць даволі дакладна. Сергей, глядзі, ну вось спрадвечныя беларускія спрэчкі, там Рагачоўская, ці там, адкуль яна там, Глубокская, да, там дранікі з мукой ці без мукі. Вот, мне здаецца, што гэта спрэчка, што экалагічней машына з рухавіком унутранага згарання ці электрамабіль, гэта вот з гэтага разраду, ці не? Ці ўсё-такі электрамабіль на самай справе экалагічна. Хаця я чуў, што там, напрыклад, утылізацыя кепская, там даражэй, выкіды вуглекіслага газу. Замена гэтых батарэяў. Да, выкіды вуглекіслага газу ўвогуле больше пры вытворчасці аўтамабілі. Вот што ты як эколог можаш тут сказаць? Ну, глядзіце, патрэбна, па-першае, разумець, у якой рэтраспектыве мы гэта ўсё разглядаем. То бок у нас разглядаецца гэта ўсё ў моманце, там, месяц, год які-небудзь. А давайте мы будзем разглядаць это рызыкі, да, 10-годдзі, там, 50 год. І з гэтай кропкі гледжання ўжо электрамабіль кажацца не такі і экалагічны. І у тым ліку з-за існуючых зараз тэхналогій перапрацоўкі літыевых гэтых акумулятараў, з-за перапрацоўкі пластыкаў, ну, то бок там шмат такіх акалічнасцей. Калі звычайны звычайны ДВС, умоўна кажучы, аўтамабіль, там, умоўна кажучы, метал в асноўным, то тут дадаецца велізарная колькасць менавіта вось гэтых акумулятараў, якія вельмі складана утылізаваць, і зараз простых тэхналогій для утылізацыі іх няма.
І вось у гэтай перспектыве, ну, як менш, адно на адно і прыходзіцца, а як максімум, то можа і меней экалагічна менавіта электрамабіль. Хаця ў моманце падаецца, што вось электрычнасць, яно ж лепшае, яно не забруджвае паветра. Ма выкідаў шкодных, которые... Да, меншы ўзровень шума, вось гэта ўсё. Як думаеш, Сергею, на што варта звярнуць увагу все ж таки, калі мы хочам абіраць электрычную машыну, якія важныя паказнікі, таксама з пункту гледжання і бяспекі, і эканомікі, і нашай кішэні, і будучыні нашай планеты. На што варта звярнуць увагу, вось на якія тэхнічныя паказнікі? Ну, адзіны такі тэхнічны паказнік, гэта, напэўна, брэнд, як я ўжо казаў. Брэнд і давер да гэтага брэнда. Вось, таму што ўсё астатняе, як бы у электрамабілях вельмі шмат, вось, напрыклад, электроніка тая, там як бы не шмат такіх частак, накшталт рухавіка, напрыклад, інвертара ці абсталявання менавіта праграмнага забеспячэння, да? Але ўсё схавана пад ноу-хау. Ўсё схавана пад ноу-хау, і ты як бы купляеш на веру. То бок ты купляеш не электрамабіль, ты купляеш рэпутацыю вытворца. Як бы таму сам там нічога асабліва так не патэсціш, хіба што пачытаць форумы, водгукі тых, хто ўжо купіў гэты аўтамабіль, хто яго карыстаўся ім, чытаць водгукі, аналізаваць і выбіраць толькі так. Таму што зараз свет глобалізаваны, усе запчасткі ходзяць з краіны ў краіну, тут ніякіх такіх высноў, мне падаецца, не зробіш. Толькі рэпутацыя і аналіз водгукаў. Як думаеш, у бліжэйшыя 5-10 гадоў якось будзе сітуацыя развівацца з бяспекай гібрыдных электрамабіляў? Ну, я лічу, што тэхналогіі не стаяць на месцы, і через, умоўна кажучы, калі мы паглядзім электрамабіль праз 10 год і параўнаем з тым, што зараз, ён будзе больш бяспечны. У ім будзе менш вось гэтага электрамагнітнага выпраменьвання, будуць лепш фільтравацца памехі. Ён будзе, ну, я спадзяюся, што будзе ўтрымліваць больш экалагічныя, больш лягчэй перапрацоўваемыя акумулятары. Можа, нават іншыя тыпы акумулятараў. Можа, новае пакаленне прыдумаюць, правда? Я хацеў бы, каб там топліўныя ячэйкі, напрыклад, былі. Добра, гэта дае аптымізм. Ну, то бок тэхналогіі не стаяць на месцы. Тэхналогіі не стаяць, мы сочым, і дзякую за тое, што расказваеш пра гэтай складаныя рэчы простымі словамі. Сергей Бесараб, цудоўны беларускі камунікатар, часты госць, дарэчы, у нашай ранішняй студыі, так што дзякуй вялікі, што прачнуўся разам з намі. Калі што будзе зноў складана, зноў будзем выклікаць Сергея на дапамогу. Ну а сёння мы працягваем размаўляць пра няпроста з Цімохам Аквідовічам ужо. У музеі беларускага народнага мастацтва ў Раўбічах захоўваецца незвычайны экспанат. Гэта царскія брамы, двухстворкавыя дзверы, якія ў кожнай царкве ёсць цэнтральнаю часткаю алтарнай экспазіцыі. Звычайна такія брамы робяцца вельмі заўважнымі і багата ўпрыгожваюцца. І гэтая брама ў Раўбіцкім музеі таксама здалёк выглядае вельмі прадстаўніча, бо пад святлом лямпаў свеціцца, нібыта цалкам зробленая з золата. Але калі падысці бліжэй, то са здзіўленнем можна ўбачыць, што брама зробленая з саломы, але настолькі густоўна і дынамічна, што стварае ўражанне пазалочанага аб'екту. Таму, будучы саламяным, гэты артэфакт дакладна ўваходзіць у залатую калекцыю мастацтва Беларусі. Саломапляценне мае глыбокія карані на нашых землях. Першыя згадкі пра гэтае рамяство сягаюць у глыбокую старажытнасць. Салома даступны і лёгкі матэрыял. Яна служыла не толькі для ўцяплення, але і для дэкору. З яе плялі капелюшы, дыванкі, цацкі і абярэгі. Першае сведчанне пра выкарыстанне саломы можна знайсці яшчэ ў часы неаліту, калі з яе рабілі простую тару для захавання збожжа ды іншых прыпасаў, цыноўкі для сну, ну а таксама часам нават элементы адзення. З цягам часу майстэрства удасканалівалася, і салома пачала выкарыстоўвацца не толькі для утылітарных, але і для эстэтычных мэтаў. Ужо ў раннім сярэднявеччы саломапляценне робіцца адным з самых распаўсюджаных рамёстваў у беларускіх вёсках. Гэта было абумоўлена не толькі даступнасцю матэрыялаў, але і яго пластычнасцю, здольнасцю прымаць розныя формы. З саломы плялі галаўныя ўборы, торбы, куфэркі, карабы для пераносу і захоўвання прадуктаў. Важную ролю салома адыгрывала і ў будаўніцтве. Ёй пакрывалі стрэхі хатаў, уцяплялі сцены. Асаблівы росквіт саломапляцення прыпадае на 18-19 стагоддзі. Менавіта ў гэты перыяд яно дасягае мастацкага піку. З'яўляюцца складаныя тэхнікі пляцення, у тым ліку спіральнае, прамое, касічкавае.
У гэты час і фармуецца унікальная з'ява, вядомая толькі ў беларускай частцы заходняга Палесся – саламяныя царскія брамы. Звычайна царскія брамы робяцца з дрэва і упрыгожваюцца разьбой і выявамі. Разьбу на брамах у больш заможных цэрквах маглі пазалочваць, бо гэты элемент святыні вельмі важны. У цэнтры мастацкай кампазіцыі ён прыцягвае асаблівую ўвагу. Чаму саламяныя брамы не проста прыгожы артэфакт, а культурніцкі скарб? Бо ў іх схаваная філасофія тутэйшага жыцця, павага да прыроды, майстэрства, любоў да святла і святкавання. Яны вучаць, што з простага можа нарадзіцца вялікае, калі ёсць сэнс і краса у дэталях, шчырасці і душы. Гэта помнік матэрыяльнай культуры, сведчанне высокага майстэрства і вытанчанага эстэтычнага густу нашых продкаў. Саламяныя брамы дэманструюць, як з простага даступнага матэрыялу можна стварыць нешта манументальнае, прыгожае. Сёння соломапляценне ў Беларусі перажывае рэнесанс. У 2022 годзе гэтае мастацтва было залучанае ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО, што сталася прызнаннем унікальнасці гэтай традыцыі. Вось такую саламяную прыгажосць паказаў нам Цімоха Кудовіч, але ведаю, што трохі прыгажосці назбіраў для нас і наш Андрэй. Так, наши чатлані, як самі сябе называць, і цяпер ужо ад сёння мы будем іх называць, абмяркоўвалі эканоміку пра тое, што складана памяняць долары, кажуць, што для гэтага, каб памяняць долары, не мець з гэтым праблемаў, збірайце еўры. Вось. Ну і да палітыкі. Ясна, што не дае спакою гэта і сазвон, і сустрэча начная. І пішуць нам, вельмі хочуць людзі вызвалення ўсіх палітвязняў, але даверу да Трампа і тым больш да ўзурпатара не маюць. Шмат разоў былі расчараваны. Шмат разоў. Трамп стварыў сабе імідж персонажа, які сустракаецца з вар'ятамі, таму і працягвае ў сваім рэчышчы. Можна і так сказаць. Я ўпэўнены, піша Харі Дэвідсон, што Лукашенка вызваліць усіх палітвязняў без усялякіх патрабаванняў. Файна, бо яны перашкаджаюць яго легітымнасці. Можа, Харі Дэвідсон ведае штосьці, чаго не ведае мы, тады раскажыце нам яшчэ ў чаце. Можа, так ён са штатаў, бо Харлі Дэвідсон, не? І ён штосьці, да. Спецыяльны агент Харлі Дэвідсон. Нават прыхільнікі Лукашэнкі ведаюць, это зноў-такі Харлі Дэвідсон, нават прыхільнікі Лукашэнкі, ён і па гэтым баку ведае, што адбываецца. Прыхільнікі ведаюць, што ў турмах сядзяць людзі за свае палітычныя погляды, то бок ні за што, і яны ведаюць, што гэта незаконна, лукашысты, то бок. І гэта перашкаджае легітымнасці Лукашэнкі. Добра, не будзем вельмі шмат пераймацца сёння гэтымі дзядзькамі старымі. Вот хутчэй я пераймаюся здароўем Анатолія, і нашыя чатлані таксама пераймаюцца. Але, Анатоль, лікуйся, бо заўтра нас таксама чакае раніца з Белсата. Мы будзем спрабаваць, каб Анатолію сваё горла падлікаваў і вярнуўся да нас у добрым, бадзёрым і здаровым настроі. А я дзякую за здаровенькія пальчыкі нашых гледачоў. Дзякую, што пісалі нам гэту раніцу. Увогуле, што былі з намі сёння. Дзякую вялізны вам. Хай вас радуе надвор'е, хай дзень будуць добры, шчаслівы, а навіны яшчэ лепшымі. Сёння ў нас былі розныя навіны з раніцы. Мы не развітваемся, кажам да заўтра, да сустрэчы, да пабачэння хутка ў эфіры.